У Гомелі пачала працаваць рэзідэнцыя Деда Мароза. Загадаць жаданне можна да 7 студзеня на плошчы Леніна з 13 до 16 гадзін. У вечерні час з 17 до 21 гадзіны гамяльчаны гасцей горада запрашаюць на канцэртна-забаўляльную праграму. У навагоднюю ноч святочны канцэрт пачнецца 31 снежня у 23 гадзіны і завершыцца 1 студзеня у 3 гадзіны. Навагоднія і калядныя гулянні пройдуць з 2 па 6 студзеня – 17 до 21 гадзіны. На православное Рождество Христова свято пачнецца у 15 гадзін, а 13 студзеня на Старый Новый год гасцей чакаюць 16 до 20 гадзін.